Вітаю ўсіх на маім YouTube-канале. Я вельмі радая вас тут пабачыць. І калі вы глядзіце гэта відэо, хутчэй за ўсё, вы беларускамоўны чалавек, які шукае беларускамоўны контент, і я рада вас вітаць. Я вельмі давно хацела завесці гэты канал, наконец-то я наважылася гэта зрабіць. Хачу выкарыстоўваць яго не толькі дзеля таго, каб распаўсюджваць беларускую мову, як пашыраць яе і павялічваць колькасць беларускамоўных блогераў, але яшчэ і дзеля таго, каб самой мець магчымасць, мець пляцоўку, дзе я магла бы выражаць свае думкі, дзе я магла б расказваць пра рэчы, якія мяне хвалююць, паказваць, можа быць, сваё жыццё, а таксама проста практыкавацца ў маўленні, таму што, на жаль, беларускамоўных беларусаў яшчэ не так дастаткова шмат. І я заўважыла, што ёсць у мяне пэўныя праблемы з выкарыстоўваннем новых словаў. Таму я буду вельмі удзячная вам і буду вельмі радая, калі вы застанецеся са мной, калі вы будзеце пісаць мне свае пажаданні, свае думкі ў каментары і увогуле проста глядзець відэа, атрымліваць асалоду ад гэтага, дзяліцца імі са сваімі сябрамі, калі вам будзе гэта цікава, і проста спрыяць распаўсюджванню беларускай мовы. Дзякую вам вялікі за ўвагу. Мы яшчэ пабачымся.